Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмеркаванне того, што адбываецца ў Беларусі і за яе межамі, і выбачаемся за невялічкае спазненне, тым не менш здолела дабегчы до нашай студыі наша гостця, магістарка права, юрыстка ў галіне легалізацыі знаходжання і працаўладкавання замежнікаў у Польшчы Ольга Добровольская. Прывітанне, Ольга. Добрый день. Ольга не просто так спазнілася, яна была на сустрэчах і прынесла нам свежых і актуальных навінаў у звязку з яе скіламі і дзейнасцю. І, наколькі я разумею, не вельмі прыемныя навіны. Ну што ж, я думаю, что тут не будем разважаць на тэму, што спачатку там добрыя ці дрэнныя навіны, асабліва з улікам того, што нешта добрых навінаў апошнім часам не так шмат, таму не будем надоўга. Я так разумею, што ёсць нейкія дзіўныя навіны, якія датычацца міжнароднай абароны. Так, ёсць вельмі такія навіны, сапраўды пацвярджаю, на дзіўныя, якія вельмі нас занепакоілі. Да мяне звярнуліся журналісты Белсата, каб пракаментаваць адно з рашэнняў. Сёння 12 мае быць вялікі матэрыял пра гэта, але таксама праз некалькі дзён мы даведаліся, гэта Михаил Кирилюк і Пал Палыч, наша бравая тройка, якая займаецца пытаннямі працоўнай групы, сустракаецца з шэфам управлення па справах іншаземца. Мы даведаліся аб тым, што ёсць ужо некалькі рашэнняў адмоўных па міжнароднай абароне, і нас занепакоіў не той сам факт, што яны адмоўныя, бо раней былі адмоўныя, але інтэрпрэтацыя ў гэтых рашэннях. І там ёсць такі кавалачак, вось зацытую, што ў Беларусі прайшлі выбары, і ўжо колькасць рэпрэсіяў, яна з года на год яна змяншаецца. Вось, таму, напрыклад, спасылацца на 2020 год на ўдзел у пратэстах, гэта ўжо недастаткова да таго, каб у Польшчы атрымаць міжнародную абарону. Ну, тут, канешне, важна сказаць пра тое, што ўжо ў 2025 годзе я казала і давала інтэрв'ю «Мост» пра тое, што вось такія тэндэнцыі, пра тое, што недастаткова паказваць толькі ўдзел у пратэстах у 2020 годзе, што трэба паказаць пераслед і перасцярогі перад вяртаннем на сённяшні дзень. Яны так сапраўды існеюць, яны ёсць. Мы ведаем пра тое, што ідуць рэпрэсіі ў Беларусі, што яны не скончыліся. Ну а новыя выбары, я не ведаю, ці ёсць дзяржава Еўрапейскага звязу, якая прызнала гэтыя выбары, таму мы вельмі здзівіліся. Ну і сустрэліся з шэфам управлення па справах іншаземцаў. І, на жаль, бачна тэндэнцыі ўжо, якія паказваюць, ось заўсёды вам казала на ўсіх сустрэчах, на ўсіх нашых эфірах, што ўсё ж такі не трэба чакаць, падавайце заявы на міжнародную абарону ўжо зараз. Вось прыйшоў той час, пра які я, пэўна, казала, гэта вось ужо праблемы з атрыманнем міжнароднай абароны. Ну, мы спадзяваемся, што нам будзе ўдавацца яшчэ паразмаўляць з управленнем, перадаць матэрыялы ці вясны, ці іншых праваабарончых арганізацыяў, якія будуць падкрэсліваць, што рэпрэсіі не спыніліся, але, на жаль, вось такая тэндэнцыя яна з'явілася, яна вельмі непрыемная. То бок, я просто удакладню, гэта ў дадзеным выпадку каго найперш тычыцца, хто, да прыкладу, па выніку там пераследу, там ці перасцярогаў пераследу, ці пасля ўдзелаў у нейкіх акцыях 2020 года з'ехаў у 20-м, 21-м ці нават у 22-м годзе, а падаецца толькі цяпер, і вот разглядаецца гэта рашэнне, і цяпер ужо удзел у акцыях 20-го года недастатковы, ці той, хто цяпер працягвае, ну, цяпер з'язджае, там, 25-26 год, умоўна кажучы, з'язджае з Беларусі, але ўсё адно падае асноўнымі прычынамі і ад'езду, і тое, што звяртаюцца па міжнароднай абароны, менавіта ўдзел у акцыях 20-го года. Каго гэта тычыцца? Па маім меркаванням, гэта тычыцца ўсіх, датычыцца ўсёй дыаспары, таму што перадусім нададзенне дадатковай абароны
гэта небяспечная сітуацыя ў краіне паходжання. То бок чалавек, які атрымаў міжнародную абарону, то бок яе адну з формаў, гэта дадатковая абарона, ён яе атрымаў паводле небяспечнай сітуацыі. Што гэта значыць? Гэта значыць, што калі упраўленне калісьці прызнае, што ў Беларусі ўжо бяспечная сітуацыя, туды можна вяртацца, ну гэта будзе датычыць усіх. Я не хачу тут пужаць і пераходзіць там далей, можа гэта праз некалькі год такая сітуацыя можа быць, але перадусім гэта тычыцца усіх, хто апасаецца вяртання ў Беларусь, знаходзіцца ў Польшчы, мае нейкія праблемы з дакументамі, напрыклад, скончваецца пашпарт і ўжо падаўся на міжнародную абарону, альбо атрымаў дадатковую абарону, альбо толькі збіраўся яе атрымаць. То бок зараз яшчэ больш дэталёва трэба падыходзіць да сваіх справаў, яшчэ больш дэталёва падыходзіць да абгрунтавання і доказаў. Па маім меркаванням гэта не будзе датычыцца толькі тых, хто атрымаў статус уцікача, і я вось атрымала статыстыку, каля 67 справаў новых рашэнняў па статусу уцікача было выдадзена за апошні месяц. То бок, калі раней была такая вельмі вялікая дыспрапорцыя, што беларусы атрымлівалі дадатковую абарону і толькі 10% атрымлівалі статус уцікача, то зараз усё больш людзей атрымліваюць статус уцікача, што пацвярджае вось гэты індывідуальны пераслед, індывідуальныя перасцярогі, але новых рашэнняў па дадатковай абароне трошкі менш, чым было. Гэта статыстыка, пакуль што гэта толькі лічбы, так, якія мы бачым. Але гэта таксама пэўная тэндэнцыя. Яна вельмі небяспечная, таму што калі мы зараз не прыпынім вось гэтую інтэрпрэтацыю ў карані, каб далей не пайшло, што а можа ўжо і не так шмат гэтых рэпрэсіяў, а можа ўжо і не так небяспечна ў той Беларусі. Трошкі такая дыскусія ўжо з'явілася наконт польскага праязнога дакумента. Гэта другая навіна. Вось пытанне, Зміцер, да вас. Шэф прыклаў нам статыстыку такую грубую, якая існуе ў Польшчы. Падставова так 168 тысячаў беларусаў, якія знаходзяцца паводле нейкай падставы, то бок маюць віды на жыхарства, розныя формы. І яшчэ, кажуць, што можа і 300 тысячаў беларусаў, але некаторыя знаходзяцца па візах, яны не ўлічваюцца, некаторыя знаходзяцца ў працэдурах, яны таксама не маюць вось гэтага дакумента. То бок 200-300 тысяч беларусаў знаходзяцца ў Польшчы. Але толькі 15 тысяч з іх падалі заявы на міжнародную абарону. То бок пытаецца шэф упраўлення. То бок тыя, хто не падаўся, яны ідэнтыфікуюць сябе як эканамічныя мігранты ці не? Яны маюць перасцярогі перад вяртаннем ці не? Чаму яны не звярнуліся своечасова па міжнародную абарону? І тут узнікае пытанне. Калі яны эканамічныя мігранты, то чаму ж не паехаць у Беларусь, каб замяніць пашпарт? То бок, навошта нам працягваць польскі праязны дакумент да 3 год, навошта нам гэта займацца тут змяняць заканадаўства? Гэта я ўжо ад сябе дэталюю, то бок ён задаў пытанне пра такое рытарычнае, пра ідэнтыфікацыю беларусаў. І запытаўся, што вось апошнім часам бачыць беларусаў каля беларускай амбасады вельмі часта, бо нам праязджаў і бачыў, што ёсць чарга, і кажа, а ці прыпадкам не пачалі выдаваць пашпарты ў вас? Мы кажам, не, мы пра гэта ведалі. Ён кажа, а навошта яны ў чарзе стаяць у амбасаду? Можа, вось яны ўжо не маюць перасцярогаў. То бок, такая непрыемная тэндэнцыя пачалася, і вось такія пытанні, калі мы там высвятлялі пра візы гуманітарныя, вось зараз прайшло 6 год, і што змянілася? Такое пытанне з'явілася на, так скажем, наших сустрэчах. Так, умоўна кажучы, беларусы, асабліва тыя, хто быў вымушаны з'ехаць у выніку нейкага пераследа, патрапілі ў пэўную пастку, якую стварылі самі для сябе, таму што яны з'язджалі вымушана. Яны ўсе былі перакананыя, што яны вернуцца, яны да гэтага часу хочуць вярнуцца. А тыя людзі, у каго так склалася удачна, што ў іх пашпарт яшчэ дзейнічае там да якога-нибудь 35-го года, умоўна кажучы, і яны сядзяць і думаюць, пашпарт у мяне дзейнічае, я ўсё адно збіраюся вяртацца.
чаму я буду падавацца на міжнародную абарону, я не хочу быць уцекачом. Ну то у пэўных ёсць такая перасцярога, я не хочу падавацца тут по выніку на грамадзянство, я хочу вот просто тут маючы дзейсны паспорт беларускі дачакацца того момента, калі я змагу вярнуцца. І таких людей было шмат. Ну, я 35-й год там умоўна назваў, у кагосьці быў до 27-го, у кагосьці ў 28-м заканчивается, і люди трапляюць у пастку. С одной стороны, яны не дачакаліся магчымасці вярнуцца, перасцярогі, што пераслед будзе, а ён можа і ёсць канкрэтны, ёсць, пашпарт заканчивается, а зараз змянілася стаўленне, і а чого вы сядзелі, чого вы раней не падаваліся? 20-й год даўно ўжо быў. Такое пытанне задаецца, і зараз вось таксама хацела распавесці, бо я ўжо распавядала вельмі шмат пра тых людзей, якіх сканчваецца від на жыхарства, картка і пашпарт ці праязны дакумент, і яны не паспяваюць пайсці вось адбіткі аддаць пальцаў і трапляюць у сітуацыю, калі ім няма чым пацвердзіць сваю асобу, так, прыйсці, каб пацвердзіць сваю асобу у легалізацыйных усіх працэдурах, там, ці то від на жыхарства, пастаянны, ці часовы, незалежна. Просто вось трэба прыйсці, калі выклікаюць на адбіткі, пацвердзіць асобу. Я вось казала пра гэта вельмі даўно і таксама пісала пра гэту праблему, а зараз з'явілася пытанне. Я звярнулася з просьбай да шэфа, каб ён звярнуўся да ваеводаў, каб яны такіх асобаў хутчэй выклікалі. Ну, то бок, напрыклад, мы сігналізуем, што пашпарт сканчваецца, і, калі ласка, выклічаце, каб мець магчымасць яшчэ пацвердзіць асобу. А шэф пытаецца, а так гэта ж эканамічныя мігранты. А чаму мы павінны рабіць для іх вось такую чаргу прыярытэтную? Ну, вот, то бок, калі вы ведаеце, што вам трэба легалізавацца, калі ласка, легалізуйцеся загадзя. Я кажу, што там і 9, і 12 месяцаў гэта можа трываць. Ну, усе, і шэф кажа, так, усе ведаюць, што такая сітуацыя зараз у Польшчы. І усе ведаюць, што справы цягнуцца гадамі, так, гэта факт. Так? У нас вельмі шмат мігрантаў прыехала, на жаль, вось такая сітуацыя, няма новых кадраў. Я кажу, ну, але ж гэта ж чалавек, ён губляе магчымасць уступіць у працэдуру, яго няма аніводнага дакумента, каб пацвердзіць асобу. Ён кажа, так, сапраўды. Ну, мы паразмаўляем з ваеводамі, але хутчэй за ўсё ваеводы не будуць даваць прыярытэт, ну, бо гэта эканамічныя працэдуры, то бок чалавек сябе ідэнтыфікуе як эканамічны мігрант, бо, напрыклад, паводле працы легалізуецца, ці там паводле вядзення, не веду, гаспадарчай дзейнасці, неважна. Але, ну, гэты чалавек уступае ў працэдуру эканамічнага кшталту. То бок ён такі мігрант, які не ідэнтыфікуе сябе з пераследам. І вось такія пытанні мы абмяркоўваем. Мне падаецца, гэта вельмі дзіўна, но але я думаю, што вельмі важна пра гэта казаць, пра тое, якія тэндэнцыі ёсць, і, напэўна, гэта вось той момант, калі ўжо казаць пра тое, што спяшайцеся, падавайце заявы на міжнародную абарону, ну, тут уже можна сказаць, што не тое, што позна, канешне, калі ёсць падставы і пераслед, і перасцярогі, падавацца трэба на міжнародную абарону, але пытанне ў тым, што вось мы чакалі, калі скончыцца канчаткова палітычная воля, яна яшчэ скончылася не канчаткова, то бок ёсць магчымасці дамаўляцца, але ёсць ужо пэўныя абмежаванні. Я чытаў такую інфармацыю, што ўжо пры прыняцці рашэння штосьці, што надаваць дадатковую абарону ці ўсё ж таки міжнародную вот этот пашпарт жэнеўскі, уцекацтва, то таксама кажа, што ну да, вы там бралі ўдзел у 20-м годзе, вы там, можа быць, нават там нейкія там заведзеныя справы, там нейкі пераслед. Але каб даць сапраўды там жэнеўскі пашпарт, вот, уцякацтва, гэтага недастаткова. Трэба, каб вы там мелі гісторыю і да 20-го года удзелу ў палітычных працэсах, што вы і на сёння з'яўляецеся актывістам нейкіх там палітычных там ці НДОшных там ці якіх-небудзь іншых структураў, якія працягваюць дзейнасць там супраць рэжыма і гэтак далей, гэтак далей. І вот на гэта таксама ўлічваецца. Это так, ну, я так разумею, што і звярталася ўвагу і раней на гэта, але зараз больш прынцыпова ставіцца.
Больш прынцыпова, канешне, калі чалавек, напрыклад, браў удзел у пратэстах, а пасля выезду з Беларусі не ўдзельнічае, не з'яўляецца актывістам, то, канешне, пра гэта таксама пытанне. Калі мы кажам пра дадатковую абарону статус уцікача, то заўсёды статус уцікача больш надаваўся асобам публічным, актывістам, якія, так скажем, маюць вопыт і стаж у палітычным актывізме, а дадатковая абарона паводле агульнай небяспечнай сітуацыі ў краіне. То бок гэта проста азначае, што усім выдавалася дадатковая абарона паводле вось гэтай небяспечнай сітуацыі ў краіне. Зараз, то бок я не кажу на сённяшні дзень, што мы пужаем усіх, і зараз вось палітычная воля змянілася, з дня на дзень усё будзе не так, як было. Хутчэй за ўсё, гэтыя змены, яны будуць вельмі павольныя. Яны ўжо былі відочныя і зразумелыя даўно, мы пра гэта з вамі размаўлялі з Міцер ужо, не ведаю, год таму, можа яшчэ раней, але проста бачна, як змяняецца палітычная воля, як змяняюцца інтэрпрэтацыі, як змяняюцца падыход да беларускай справы. Найперш яна была менш відочная у параўнанні з вайной ва ўкраіне, пасля трошкі яшчэ менш, і зараз ужо з'яўляецца пытанне, а ці ўвогуле тыя беларусы, якія знаходзяцца з-за мяжой, яны маюць перасцярогі вяртання. І гэта перадусім наша задача, як дыаспары, распавядаць і падкрэсліваць тое, што гэтыя перасцярогі ёсць. Но мне падаецца проста, што падавалася, што Польша такая краіна, якая надае міжнародную абарону, і Польшча ўсё добра, і польскі праязны дакумент, шмат людзей ехала ў Польшу акурат, каб атрымліваць гэтыя дакументы, але, можа, трошкі мы прапусцілі той момант, калі трэба было больш звяртаць, больш працаваць з польскімі ўладамі і перадаваць гэтую інфармацыю. Бо зараз ёсць актывісты, якія атрымліваюць статус уцікача, і сапраўды гэтых рашэнняў ўжо больш. Але ёсць таксама вось гэтая тэндэнцыя, што агулам рэпрэсій стала менш. То бок ёсць лідары апазіцыі, якія надаль патрабуюць абароны, і гэта статус уцікача, а ёсць іншыя беларусы, якія бралі ўдзел у пратэстах, і вось ужо, можа, не да канца яны маюць перасцярогі. Гэта дакладна ўжо задача заяўніка паказаць, што я сёння таксама і чаму маю гэтыя перасцярогі вяртання ў Беларусь. Максим піша: мне падаецца, што вы нагнетаеце, калі Польшча прызнае Беларусь бяспечнай краінай пры Лукашэнку, то гэта азначае, што ў Польшчы прыйшлі да ўлады Браўн і яго сябрукі. Мне падаецца, што я не нагнетаю, а падкрэсліваю пэўныя тэндэнцыі, на якія важна звяртаць увагу. Мы бачым, як змяняюцца тэндэнцыі. Я кажу пра перспектыву некалькіх год, а не некалькіх дзён, і мы можам казаць пра тое, што можа і не трэба казаць пра тое, што вось змянілася інтэрпрэтацыя і ўспрымаць гэта, як ёсць, так ёсць. Але я, як юрыстка, якая вядзе сваю асабістую практыку, змагаюся кожны дзень за тое, каб людзі маглі пацвердзіць сваю асобу, як яны мелі дакументы, якія пацвярджаюць асобу, у справах па дэпартацыі беларусаў, якія ўзбуджваюцца ў Польшы, колькасць якіх павялічваецца, за атрыманне міжнароднай абароны, статуса уцікача. То бок я працую з гэтым і бачу лічбы, бачу статыстыку і бачу тэндэнцыі, таму я пра гэта распавядаю. Мне падаецца, пра гэта важна казаць шчыра, адкрыта, каб мы гэта разумелі, мы пра гэта ведалі, каб праз год мы не казалі, а чаму так адбываецца. Так, пытанне гаспадарыні Вольгі: ці не замінае адсутнасць адзінства прыняццю сістэмных прававых рашэнняў для беларусаў? У Польшчы ёсць магчымасць пагаварыць на ўзроўні кіраўніцтва, а ў іншых краінах? У кожнай краіне сваё заканадаўства, свая палітычная воля. Я ў іншых краінах не працую, таму нічога не магу сказаць. Думаю, што там таксама цяжка і ёсць свае праблемы. Я
просто распавядаю пра сваю практыку, пра свой досвед у Польшчы, таму што ў мяне ёсць не толькі магчымасць весці і суправаджаць індывідуальныя справы канкрэтных асобаў, але таксама размаўляць з кіраўніцтвам, кіраваць нейкія лісты, атрымліваць адказы на гэтыя лісты і бачыць, як выглядае сітуацыя. Таму я пра яе распавядаю, калі хтосьці лічыць, што гэта неважна, то прапусціце гэтую інфармацыю. Але вось вы сказалі, што можа быць там недастаткова даносім інфармацыю пра тое, што адбываецца ў Беларусі да уладаў Польшчы, возьмем. І гэта з улікам таго, што Польшча вот мяжуе з Беларусю, яна как бы наўпрост ідзе камунікацыя, на мяжы бачна, што адбываецца, і ўсё адно інфармацыя можа быць бракуе. У той же самы час ось вы, Латушка, там іншыя там сябры, сяброўкі той же самай групы, якая ўваходзіць у камісію пры міністэрстве ўнутраных справаў. То есть вы сустракаетесь с министром, вы сустракаетесь с начальником миграции, вы доносите информацию с одного боку, с другого боку іншыя прадстаўнікі Дэмсілу, прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці, недзяржаўных арганізацый, яны на сваім узроўні даюць эту інфармацыю. Он той же самы Беляцкі выйшаў на волю, зараз паўсюль ездзе, распавядае гэта. Сустрэчы там прадстаўнікоў офіса і Ціханаўскай таксама на вышэйшым палітычным узроўні. Няўжо это недастаткова? Мне падаецца, што недастаткова. У Польшчы мала кажуць пра сітуацыю ў Беларусі, і нават дыаспара не мае шмат інфармацыі, што адбываецца ў Беларусі. Раней тут трэба, канешне, паразмаўляць больш з прадстаўнікамі праваабарончых арганізацый, якія аналізуюць сітуацыю ў Беларусі, але мы ведаем пра тое, што ёсць праблемы з тым, каб ідэнтыфікаваць, напрыклад, справы ў судах беларускіх, якія адбываюцца, затрыманні. То бок часцей за ўсё мы ведаем толькі тое, што тую публічную інфармацыю, якой можа, напрыклад, дзяліцца Вясна ці іншая арганізацыя. Так, калі Беларусь небяспечная краіна, чаму мяжа адчыненая тады? Трэба закрываць. Гэта шэф таксама сказаў, што гэта ось калі Беларусь, што людзі, ён кажа, рух паміж межамі, ён ёсць. І ён можа не такі, як быў раней, але ён ёсць, і таксама гэты аргумент гучаў, сапраўды. Ну, сапраўды, да, с аднаго боку, конечно, калі прыйсці вечарам любога дня на вакзал Варшава-Заходні і паглядзець адпраўленне аўтобусаў на Мінск, то яны вечарам асабліва ідуць адзін за адным і ўсе поўныя пад завязку. І прыходзяць таксама з аднаго боку, з другого боку, безумоўна, калі параўнаць з ранейшымі часамі, калі і цягнік хадзіў, і самалёты лёталі, был зусім іншы ўзровень все-таки абмена на гэтым узроўні. Але з іншага боку, калі мы кажам пра небяспечную краіну, мы найперш кажам небяспечную для беларусаў унутры Беларусі. Хаця, безумоўна, на сёння ёсць пэўная небяспека ад лукашэнкаўскага рэжыма, саюзніка Расіі, для бяспекі і ваенныя пагрозы для краінаў Еўрасаюза, але ў дадзеным выпадку, калі мы кажам пра там міжнародную абарону, там падтрымку, дапамогу, то размова ідзе пра небяспеку краіны для беларусаў, для грамадзянаў Беларусі, для апанентаў рэжыму. І вось гэта пра гэта трэба распавядаць, бо даволі ж мала інфармацыі, так сапраўды, бо я думаю, што калі мы кажам пра польскіх чыноўнікаў, пра польскія ўлады, у іх вельмі шмат рознай інфармацыі з розных бакоў. І нават калі мы кажам пра Беларусь, мы распавядаем там сітуацыі, якія там, не ведаю, ці з палітвязнямі былі, ці з датычныя тартураў, ці іншае, то ўсе робяць вялікія вочы. Так, сапраўды, гэта вось зараз адбываецца такое, то бок, на жаль, інфармацыі не бывае ніколі мала. Я думаю, што трэба пашыраць інфармацыю, дасылаць, і таксама вось зараз я папрасіла даслаць мне інфармацыю. Ёсць такі аддзел па краінах паходжання, пра які таксама шмат казала, што ён збірае гэтую інфармацыю. І хацела
паглядзець, якую інфармацыю яны збіраюць, якія падставы да гэтай інфармацыі і што мы можам яшчэ ім даслаць, якія матэрыялы тут важна, каб праваабарончыя арганізацыі таксама супрацоўнічалі з гэтым аддзелам і перадавалі актуальную інфармацыю, таму што, на жаль, бачна, што гэта напрыклад, там у рашэннях, хто атрымліваў рашэнне па дадатковай абароне, там напісана, што там Александр Лукашенко з'яўляецца прэзідэнтам ужо 26 год. То бок гэта старая інфармацыя, якая яшчэ выкарыстоўваецца ў рашэннях. Гэта бачна. Што ж, падсумоўваючы гэтую частку размовы, можна проста параіць две рэчы тым людзям, якія да гэтага часу з тых ці іншых нагодаў не падаваліся на міжнародную абарону, а маюць для гэтага падставы і прычыны, то як мага хутчэй гэта ўсё ж такі зрабіць і вельмі дакладна падысці да фармавання абгрунтавання, чаму менавіта і патрэбна і чаму яны звяртаюцца па гэтую дапамогу, распісаўшы, не саромеючыся ўсё, і свае перасцярогі, і свае заслугі, і свой удзел, і ўсё астатняе. Дакладна так, і можна карыстацца таксама матэрыяламі з вясны. Я заўсёды прыкладаю ў кожную справу матэрыялы, якія пацвярджаюць рэпрэсіі на сённяшні дзень і чаму гэта датычна індывідуальных асобаў. Вось мы, напрыклад, распавядалі таксама на сустрэчах, што беларусы, якія вяртаюцца ў Беларусь, затрымліваюцца і, напрыклад, зараз сядзяць у турме. І гэта таксама вельмі дзівіць, што менавіта беларусы, якія там ужо ў Польшчы пражылі там, можа 12, можа 10, можа 6 гадоў, калі яны вяртаюцца ў Беларусь, іх могуць затрымаць. Вось гэта таксама такое пытанне, а чаму, якая ёсць падстава, але мы ведаем у Беларусі, што падстава можа быць розная. Ну і калі ўжо вырашылі тут так сказать, агаломшыць наших гледачоў не вельмі добрымі навінамі, давайте как бы і далей. Я так разумею, что ось гэтыя наши спадзяванні, что ну не сёння, то заўтра, але пытанне с пашпартам замежніка, что ён будзе даўжэйшы по тэрміну не на год, а там хотя б на 3, яны таксама как бы... З той інфармацыі, што я валодаю, з працы прыпыніліся па гэтым пытанні, і мы не ведаем, ці яны будуць далей працягвацца. Нам параілі звярнуцца ўжо непасрэдна да міністэрства, каб далей працягваць гэтыя размовы і гэтую дыскусію, ці гэта важна. Але вось галоўным чынам гэта тое, што польскія ўлады да канца не ведаюць, ці тыя ўсе беларусы, якія атрымліваюць польскі праязны дакумент для іншаземца, яны сапраўды не могуць звярнуцца па пашпарт. Я ведаю, канешне, такія сітуацыі, калі чалавек можа ехаць у Беларусь, але проста незручна, не хочацца зараз. Сапраўды ёсць такія асобы, але абсалютная большасць беларусаў проста маюць перасцярогі перад вяртаннем. Вось, і таму гэта пытанне зараз будзе стаяць, трэба яго абмяркоўваць і ўсё ж такі абгрунтоўваць пазіцыю з боку беларускай дыаспары, чаму гэта важна, чаму гэта патрэбна на сённяшні дзень, бо працы пачаліся яшчэ ў 2020 годзе і размовы пра польскі праязны дакумент, але прайшло 4 гады, на жаль, вось такую інфармацыю мы атрымалі, што новых нейкіх крокаў па гэтай тэме няма. Вось, і таму, як я зразумела, вось праца і распрацоўка гэтых зменаў, яна прыпынілася проста. То бок няма такога адказу, што мы там не хочам, ці вогуле не бачым, і ніколі гэтага не адбудзецца, але пытанне, канешне, пра тое, што раней мы размаўлялі і нам казалі пра тое, што працы ідуць, што так, у нас ёсць воля, каб гэта зрабіць. Зараз мы пачулі трошкі іншы адказ і вось накіравалі нас трошкі на працу з парламентам і непасрэдна з міністэрствам. Я зараз у сацыяльных сетках чытаў аповеды беларусаў пра іх, так бы мовіць, прыгоды, як яны спрабавалі падаць дакументы на атрыманне новага пашпарта замежніка. То есть скончыўся стары, але вот падаць праблемы, гэтую квіточак, талончык з нумарком узяць, а 5-й раніцы прыходзіць, займаць чаргу і гэтак далей. І я ведаю аднаго з гэтых людзей, які там удзельнічаў у абмеркаванні. У свой час гэты чалавек атрымаў дадатковую абарону.
мае вось таксама вымушаны атрымліваць гэты пашпарт замежніка. У той же самы час з таго часу і вось буквально пару месяцаў таму яму ў чарговы раз прысудзілі статус там некага ці то экстрэміста, ці то тэрарыста, чарговую крымінальную справу завялі. Там ужо ў гэтага чалавека колькі тых крымінальных спраў я не ведаю. Можа на момант, калі падаваліся там у 21-м там годзе умоўна ці 22-м, можа быць сапраўды не хапіла нейкіх падстав, але чалавек працягвае дзейнасць, атрымлівае новыя вот артыкулы, статусы і ўсё астатняе на сёння. І гэта можа быць падставай для того, каб перагледзець справу і замест дадатковай абароны даць міжнародную. Цяжка сказаць, бо гэта індывідуальная справа, што было тут цяжка, бо справа скончылася, так? Яна была разгледжана і было выдадзена рашэнне. Мы абмяркоўвалі калісьці ў камандзе яшчэ ЦБС у юрыдычным аддзеле такія магчымасці, што будзем падаваць заявы аб взнавенні, гэта называецца, гэтага працэса, калі штосьці змянілася ці з'явіліся, але ну гэта мы не так і не прыйшлі да практыкі ў гэтым пытанні, таму шчыра кажучы не ведаю адказа дакладнага на гэта пытанне, ці гэта магчыма, бо такіх справ у нас не было і мы так і не паспрабавалі гэтага зрабіць. У некаторых справах фактычна было так, што была нададзена дадатковая абарона, а пасля чалавек, ну яго статус змяняўся, ён не ведаю, ці там іншая пасада, ці іншыя прычыны ўжо гэтага пераследу. То бок тут трэба было паглядзець і проста паспрабаваць, і гэта магчыма, але не думаю, што гэта будзе проста і што орган першай інстанцыі такі, ну добра, канешне, то бок хутчэй за ўсё прыйдзецца за гэта весці барацьбу. Але ну права, і калі мы кажам пра права, то яно такую магчымасць можа прадугледжваць. Ну і яшчэ одна не вельмі прыемная навіна, гэта звязана з магчымасцю у людзей, якія маюць міжнародную абарону, запрашаць сваякоў з Беларусі да сябе у госці. То бок вот рабіць это запрашэнне і афармляць візу. Спачатку працэдура была налажаная і нібыта працавала і было вельмі так зручна і нескладана і бяспечна, наколькі я разумею, а зараз сітуацыя пагоршылася, назовем это так. У чым праблема? Праблема ў тым, што ну, прынамсі такую праблему апісвае консульства ў Беларусі, якое кажа, што ёсць скарачэнне кадраў і няма каму працаваць так сапраўды, і што гэта ну бок беларускі скараціў кадры і працу консульства. У апошняй справе, пра якой я пісала ў сваіх соцсетках, што консульства адмовілася, пасля мы яшчэ некалькі раз звярнуліся, і консул усё ж такі патэлефанаваў і сказаў, што візу будзе выдаваць. То бок, калі мы кажам пра тое, што раней дастаткова было даслаць усе дакументы, запрашэнне, пацвярджэнне, што чалавек мае міжнародную абарону, што чалавек будзе абавязкова забяспечваць запрошаную асобу, там што ёсць грошы, дзе жыць, страхоўку медычную набудзе, і тады консул бяспечна, то бок непасрэдна кантактаваўся з той асобай, якую запрашаюць, і запрашаў яе да консульства, то бок без візавага цэнтра. Зараз, на жаль, так хутка не атрымліваецца, але ну вось атрымалася яшчэ раз. Да мяне звяртаюцца шмат людзей, яны апісваюць свае справы і кажуць пра тое, што вельмі цяжка стала консула ўсё ж такі так пераканаць, каб запрасіць такую асобу, але трэба старацца. Вось зараз такі час, калі ўсё ж такі трэба трошки просто пастарацца, пабароцца. То бок, калі мы атрымалі адказ, напрыклад, што ну, на жаль, не будзем мы выдаваць візу, напісаць яшчэ раз, распавесці сваю сітуацыю, падкрэсліць, што ёсць статус міжнароднай абароны, што падкрэсліць небяспеку, напрыклад. То бок, не апускаць рукі ўжо на першай адмове, бо час ад часу звяртаюцца людзі, кажуць, ну, вось мне адказалі, што рабіць. Я кажу, ну, так а чаму вы яшчэ раз не звяртаецеся? Ну, як мы будзем там пісаць? Ну, вось так, на жаль, трэба
прабіваць гэтыя магчымасці, прабіваць у сэнсе надакучваць консулу, і консул: добра, давай ужо будзем выдаваць візу. То бок у той справе, пра якую я пісала, я там уже напісала апдейт, што ў гэтай справе консул усё ж такі выдасць візу. Там раней выдаваліся візы на больш доўгі час, зараз гэта шэнгенскія візы на больш кароткі час. Там трэба амаль што ўсё абгрунтоўваць, але пакуль што такая магчымасць яшчэ ёсць, але я ўжо з усімі паразмаўляла, з кім змагла пра пытанне візаў, усе пра гэта ведаюць, што сітуацыя вельмі цяжкая з візамі. І яна будзе цяжкай, пакуль такая сітуацыя і пакуль скарочаныя кадры, яны, пэўна, паўсюль ва ўсіх польскіх ужэндах скарочаныя. Таму, на жаль, тут трэба за сябе пазмагацца. І на завяршэнне, на жаль, мы не паспяваем сёння прагаварыць тыя тэмы, якія першапачаткова мы запланавалі. Гэта пра, там, скажем, выбор паміж ПМЖ і статусам рэзідэнта доўгатэрміновым, але мы абавязкова звернемся да гэтых тэмаў у наступную нашу сустрэчу. На сёння я хацеў бы трошачку, можа быць, закрануць. Вы ўзгадалі сітуацыю, калі прымаецца рашэнне аб дэпартацыі грамадзянаў Беларусі з тэрыторыі Польшчы, і ёсць інфармацыя пра тое, што не ўсе, безумоўна, але пэўная там нейкая частка гэтых людзей па вяртанні ў Беларусь яны затрымліваюцца і трапляюць за краты, у тым ліку і па палітычных артыкулах. Як наколькі это, что это адбываецца? Это ўсё ж таки, я так разумею, нейкія парушэнні, нейкае там заканадаўства здзейсненае, там адміністрацыйныя, крымінальныя нейкія злачынствы, ці што? Як вы ўспрымаеце гэтую сітуацыю? Як дзейнічаць? Як пазбегнуць дэпартацыі, асабліва калі ўсё ж таки ёсць перасцярогі, што ты там будзеш затрыманы? Перадусім, гэта вельмі вялікая тэма, можа, працягнем яе наступным разам. Кожная справа індывідуальная у дэпартацыі, бо часам гэта нелегальнае перабыванне, то бок неўдакументаванае. Напрыклад, у той сітуацыі, калі чалавек не мае ані пашпарта, ані карткі, яго выклікаюць на гэтыя фармальныя недолікі, адбіткі пальцаў, а ён прыходзіць, у яго нічога няма. Тады яго заяву пазастаўляюць без разгляду, і ён знаходзіцца без дакументаў. Часам ёсць так, што маладыя хлапцы, беларусы, яны складаюць заявы пра нададзенне міжнароднай абароны паводле таго, што перасцярогі ёсць перад службай у арміі. І там узбуджваныя ўжо крымінальныя справы, яны не могуць вярнуцца, то бок гэта не палітычны пераслед, але пераслед характару такога трошки іншага. Ім выдаюцца адмовы па нададзенні міжнароднай абароны. Яны таксама вельмі часта ўжо знаходзяцца ў такім неўдакументаваным перабыванні ў Польшчы. Ёсць людзі, якія часам праз сваю, тое, што не даглядзелі, так скажем, віну, часам не праз сваю, напрыклад, працадаўцы, яны працавалі без дазволу. Напрыклад, там не ўсе ведаюць, можам таксама у нейкі эфір пра гэта паразмаўляць, што калі мы знаходзімся ў Польшчы і ў нас ёсць дазвол на працу, то калі ён не свабодны, не адкрыты, мы можам працаваць толькі у аднаго працадаўцы на тых варонках, якія ўпісаны ў наш дазвол. Ёсць людзі, якія там трошкі пайшлі, не ведалі, што трэба іншы дазвол, там, ці паглядзелі на сваю картку побыту, там напісана «Доступ до рынку працы». Яны кажуць, і супер, будзем працаваць, а аказалася, што, напрыклад, гэтая праца была без дазволу. Ёсць абсалютна розныя сітуацыі, якія здараюцца ў Беларусі, бо беларусаў у Польшчы шмат. Ёсць абсалютна, бываюць нават такія сітуацыі, калі прыехала сям'я, муж быў галоўным заяўніком, усіх утрымліваў фінансава, але, на жаль, памёр. І ануляваўся яго від на жыхарства. Жонка там не мела часу, псіхалагічна таксама было цяжка, не ведала, ці там трэба з легалізацыяй нейкія крокі зрабіць. І прыходзіць, ужо аказваецца, што знаходзіцца таксама неўдакументавана. То есть абсалютна розныя жыццёвыя сітуацыі ёсць. Канешне, ёсць і парушэнне заканадаўства, не будзем тут казаць, што ніколі не беларусы не здзяйсняюць парушэнняў, таксама ёсць і такія сітуацыі, але узбуджваецца, памежная служба ўзбуджвае тады справы аб дэпартацыі. На гэтым этапе яшчэ можна шмат чаго зрабіць. І тут вельмі важна памятаць, калі ёсць прычыны, падставы не вяртацца ў Беларусь, то іх трэба адразу
ўжо на этапе ўзбуджання гэтай справы прадставіць памежнай службе. Бо памежная служба ў дэпартацыйнай працэдуры яна яшчэ разглядае, ці увогуле дэпартацыя магчымая ў краіну паходжання, ці гэта бяспечна для гэтага чалавека, ці гэта часам не парушае, напрыклад, сямейнае прыватнае жыццё гэтай асобы. Бо, напрыклад, ёсць сітуацыі, калі ўзбуджана ёсць справа па дэпартацыі, але чалавек знаходзіцца, напрыклад, са сваёй сям'ёй, якая перабывае легальна і мае магчымасці легалізавацца. Ці, напрыклад, ён ведае, што яго ёсць перасцярогі перад вяртаннем у Беларусь. Часцей за ўсё, калі чалавек вельмі стрэсавыя гэтыя сітуацыі і ён забывае проста распавесці памежнай службе пра тыя важныя рэчы, якія і важныя падставы. Тут трэба, вось калі гэтыя падставы ёсць, трэба гэта казаць адразу, бо калі ўжо будзе выдадзена рашэнне аб дэпартацыі, ёсць толькі 7 дзён на абскарджанне. Канешне, на гэтым этапе таксама можна прыкладаць гэтыя дадатковыя доказы, но але лепш за ўсё зрабіць гэта на самым пачатку і вось такія доказы і матэрыялы прыкласці перад тым, як будзе вынесена яшчэ першае рашэнне ў памежнай службе. Дзякуй вялікі. На сёння мы завяршаем нашу размову і яшчэ раскажу, што тыя тэмы, якія былі анансаваныя ў нашым анонсе, мы абавязкова прагаворым, але у наступную нашу сустрэчу. Справа ў тым, вот як вы бачыце, Вольга прыйшла з свежымі навінамі, не вельмі прыемнымі, але тым не менш іх варта было прагаварыць, каб папярэдзіць беларусаў і даць ім магчымасць выйсці з гэтай сітуацыі з як мага лепшымі вынікамі. У любым выпадку дзякуй вялікі за тое, што інфармуеце і даеце параду. Юрыстка ў галіне легалізацыі знаходжання і працаўладкавання замежнікаў у Польшчы Вольга Дабравольская была з намі. Да сустрэчы. Дзякуй вялікі.